Паэзія – гэта нягрэшная пані, да якой у замілаванні заляцаюцца кавалеры, расшаркваюцца па паркеце, схіляючы да ад'юльтэра. Паэзія – гэта вецер, які ўскудлачвае валасы, у рух прыводзячы жорны душы, каб па цяжкім іх вярчэнні быў хлеб будучым пакаленням. Паэзія – кропля слязы, насычаная болем і попелам бамбардаванага сэрца акропаля, якое заходзіцца з шалам паўстанца. Не здамся, не здамся, не здамся! Паэзія у буславым клёкаце. На муры сівой князькай вежы, над шнурамы баровых сцежак, што ляжаць на далонях айчыны, як каханая, толькі адзінай, у праменнях і льняных месяцах. Паэзія.